Панядзелак 18 траўня. Распачынаем новы тыдзень разам з навінамі ў аб'ектыве. У студыі Кірыл Смеглікаў і пра галоўнае ў бягучым выданні. Ці верыць статыстыцы по COVID-19? Возможно, что ставится диагноз, там, допустим, заболевание, которое непосредственно послужило смертью, да, там инсульт или инфаркт, или дыхательная недостаточность, а диагноз ковид идет как сопутствующий. 3 мільярды долараў на барацьбу з коронавірусам. Беларусі неабходныя замежныя пазыкі для того, каб разлічыцца па раней узятых пазыкаў. Звычайна на гэта браліся крэдыты ў Расію. Суды, штрафы и тиск на старте выборчей кампании. Получается, что рассказать о своих проблемах, которые не зависят от тебя, это большое преступление. У Беларусі інфікаваныя коронавірусам 30,5 тысяч чалавек. Пры гэтым колькасць новых выпадкаў інфекцыі ў дзень, пачынаючы з 6 траўня, стабільна складае 9 сотень. Ахвярамі эпідэміі ў краіне ўжо стала 171 асоба. Аднак ці давяраюць гэткім лічбам беларусы і што кажуць адмыслоўцы? Анастасія Русецкая працягне. Міністэрства аховы здароўя паведаміла пра 922 новыя выпадкі коронавіруса і пра смерць 6 заражаных. З пачатку эпідэміі ў краіне інфекцыя пацверджаная ў 30,5 тысячаў чалавек. 171 з іх памёр. Ці вераць лічбам афіцыйнай статыстыкі беларусы? Есть знакомые, которые вот уже покойные, то есть умерли именно от коронавируса, это подтверждено. А по статистике их так мало, что, в общем-то, хотя мы уже я лично знаю несколько человек. Вот. Поэтому как-то не очень верится статистике. Я верю, скорее всего. Не знаю даже почему. Я не вижу никакого смысла что-то ее искажать. Не верю, потому что неоднократно в нашей стране нас обманывали. З 6 траўня колькасць інфікаваных коронавірусам у нашай краіне штодзень павялічваецца больш як на 9 сотень. Анамалій у гэтым стабільным прыросце няма, кажа медык. Канада, Швеция тоже. Там было постепенное нарастание случаев, и у них регистрируется относительно стабильный уровень вот на протяжении нескольких недель. Тут есть какая-то закономерность в плане того, как развивалась эпидемия в этих странах, то есть более плавный подъем, и поэтому не было вот такого резкого пика, после которого был заметный спад. Мы пока видим вот такой более плато. Прычыны ж малой колькасці смерцяў паводле афіцыйнай статыстыкі могуць быць розныя. Как устанавливается диагноз и причина смерти, то есть возможно, что ставится диагноз, там, допустим, заболевание, которое непосредственно послужило смертью, да, там инсульт или инфаркт, или дыхательная недостаточность, а диагноз ковид идет как сопутствующий, либо второстепенный. Может быть такой вариант. Может быть, есть большое количество просто вот выявляемости. Тым часам Эстонія часова забараніла палёты ў Беларусь. Нашая краіна ўвайшла ў вызначаны эстонскімі ўладамі спіс краінаў з высокаю рызыкаю заражэння коронавірусам. Ува ўсім свеце колькасць заражаных коронавірусам імкліва набліжаецца да 5 мільёнаў. Ахвярамі пандэміі сталі больш за 300 тысячаў чалавек. Перамаглі хваробу амаль 2 мільёны. У Расіі заявілі, што рост заражэнняў коронавірусам у краіне удалося спыніць. Ситуация с распространением коронавирусной инфекции у нас в стране остается непростой, но все же можно констатировать, что рост заболеваемости удалось остановить. По самым осторожным оценкам динамика позитивная. Все больше людей выздоравливают и выписываются из больниц домой. Тым часам у Грэцыі пасля двухмесячнага перапынку аднавілі наведанне акропалю і яшчэ 2 сотень антычных помнікаў на адкрытым паветры. Наведнікам рэкамендуюць выкарыстоўваць засцерагальныя маскі і антысептык. Нам, грэкам, значна лепш наведваць акропаль, калі няма натоўпу, бо мы можам не спяшацца і ўбачыць усё нібыта першы раз, не перашкаджаючы адно адному. Бо гэта праўда, што за людзьмі бывае цяжка разгледзець акропаль. Великая Брытанія на пошук чаканай ва ўсім свеце вакцыны ад коронавіруса вылучыць 110 мільёнаў долараў. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр Борис Джонсон. Для даследаванняў адчыняць адмысловы цэнтр у графстве Оксфардшыр. Анастасія Русецкая, Белсат.
Польскія нафтагазавыя кампаніі не толькі дапамагаюць наладзіць пастаўкі амерыканскай нафты ў Беларусь, але і хочуць увайсці на беларускі рынак, як саўласнікі перапрацоўчага заводу ў Мазыры. Гэткую магчымасць абмяркоўваюць у экспертнай супольнасці польскай энергетыкі. Што можа прынесці Менску і Варшаве ўзмацнення нафтавага сяброўства, высвятляў Ярослаў Стешак. Пандемія прыходзіць і сыходзіць, а бізнес рабіць трэба. Польскі нафтавы канцэрн «Орлен» ужо 2 гады працуе над сяброўскім паглынаннем групы кампаніяў «Лотас». Калі працэс скончыцца, ва ўзмоцненага «Орлену» будзе магчымасць і нават неабходнасць пашырацца на суседнія рынкі. У тым ліку на ўсход. Такі аналітычны артыкул апублікаваў сёння уплывовы партал businessalert.pl. Аўтар Матэуш Цабак мяркуе, што з Мазыра палякам будзе прасцей павялічваць пастаўкі паліва ва ўкраіну. Улады Беларусі ў залежнасці ад эканамічнай сітуацыі час ад часу выказваюць жаданне прадаць іх долю ў мазырскім і наваполацкім НПЗ. Аказіяй для злучаных Орлену і Лотасу будзе далейшая аквізіцыя, закуп акцыяў, у тым ліку акцыяў мазырскага перапрацоўчага заводу, для якога Беларусь шукае альтэрнатыўных крыніцаў дастаўкі сыравіны, між іншага з выкарыстаннем гданьскага нафтапорту, саўласнікамі якога Орлен і Лотас. Улады Беларусі могуць прадаць да чвэрці акцыяў МНПЗ палякам, калі справа не абмяжуецца канкурэнцыяй за украінскі рынок, а выйдзе на ўзровень стратэгічнай супрацы, мяркуе Ігор Тышкевіч. Апроч дывідэнду, але асноўны прыбытак ён застаецца на тэрыторыі Беларусі, і калі ёсць акцыянеры, у тым ліку з дзяржавы Еўрапейскага Саюза, гэта сярод іншага балансаванне ўплыву і Расійскай Федэрацыі, таму што нагадаю, што 25% мазырскае НПЗ належыць альбо пад кіраўніцтвам знаходзіцца Лукойла. На пачатку года Расія перакрывала пастаўкі нафты трубаправодам «Дружба» ў Беларусь, наўпрост звязваючы новы кантракт з саступкамі Менску ў эканамічнай інтэграцыі. Сёння дзяржканцэрн «Белнафтахім» паведаміў, што экспарт паліва за першы квартал упаў больш чым напалову. Пастаўкі вярнуліся, калі ўлады Беларусі пачалі купляць нафту праз Клайпеду і Адэсу і будаваць перамычкі між Мазыром і Наваполацкам, каб яшчэ менш залежаць ад расійскай нафты. І вось супраца з Польшчай – гэта магчымасць купляць сыравіну праз тую ж «Дружбу», але рэверсам з захаду на ўсход. Палітычна сам такі фактор і магчымасць нарасціць пракачку нафты з альтэрнатыўных крыніцаў – гэта вельмі добрыя козыры для Беларусі, прычым без прывязкі да таго, хто будзе прэзідэнтам, гэта вельмі добрыя козыры для Беларусі у не то ж супрацьстаянні, але ў агрэсіўным дыялогу з Расійскай Федэрацыяй. У Беларусь з разгрузкай у літоўскай Клайпедзе плыве першы танкер са Злучаных Штатаў, пакуль на 80 000 тонн, каб праверыць лагістыку. Польская кампанія-пасярэднік «Юнімод» заяўляе пра цалкам канкурэнтныя кошты. Пастаўкі трубой праз Гданьск могуць зрабіць амерыканскую нафту для Беларусі яшчэ таннейшай. Ярослаў Стешак, Белсат. Беларусь працягвае пошук замежных сродкаў. Гэтым разам гаворка пра $3 мільярды, каб супрацьстаяць наступствам каронавірусу для айчыннай эканомікі. Сітуацыю ускладняюць і страты ў нафтавай галіне з-за зменаў дамоваў з Расіяй. У які мінус краіна зайшла ўжо цяпер і якія наступствы чакаюць, калі дапамогі не будзе. Юлія Лабанова. Айчыннае міністэрства фінансаў падлічыла, што патрабуе прыблізна $3 мільярды. Перамовы пра такую суму крэдытаў цяпер вядуцца з Кітаем і МВФ. Сродкі плануюць накіраваць на падтрыманне пацярпелых у выніку пандэміі каранавіруса, сектараў эканомікі і бізнесу. Не нужно быть великим стратегом, великим ученым, макроэкономистом для того, чтобы понимать, что итоги второго квартала будут в несколько ином ключе, и недополучение валютной выручки в рамках целой экономики как раз-таки чревато сокращением валютных резервов и проблемами с обслуживанием внешнего долга. Па даўгах сёлета Беларусь мае заплаціць $2,5 мільярды. Паводле рэйтынгавага агентства Fitch Ratings, траціну гэтай сумы мы сплацілі за першы квартал. Беларусі неабходныя замежныя пазыкі для того, каб разлічыцца па раней узятых пазыкаў. Звычайна на гэта браліся крэдыты ў Расію і таксама планавалася выпусціць еўрабонды. Паколькі гэтыя дзве крыніцы выскачылі, то зараз з'яўляецца патрэба ў экстранным фінансаванні. Апрача таго, грошы неабходныя для таго, каб
падтрымліваць актыўнасць стратных дзяржаўных прадпрыемстваў, асабліва да выбараў. Паказнік ВУП у першым квартале сёлета скараціўся больш як на адсотак у параўнанні з аналагічным перыядам летась. З красавіка прадпрыемствы, што прыносяць валюту ў краіну, зазналі страты ў сувязі з лакдаўнам у свеце. Гэтак, да прыкладу, беларуская калійная кампанія сёлета падпісала 2 кантракты з Кітаем пасля больш як гадавой паўзы і з Індыяй. Аднак кошты паставак калійных угнаенняў меншыя, чымся гадамі раней. Ударылі і цяжкія нафтавыя перамовы з Расіяй і агульнае падзенне коштаў на чорнае золата ў свеце. Вышэй існага ўзроўню приблизно $35 за баррель чакаць не прыходзіцца. Это значит, что расійская нафтовая субсидия для Беларуси по-ранейшаму застаецца практычна нулевой, і беларускі экспорт нафтапрадуктаў, які доўгі час сілкаваў беларускую эканоміку, у бліжэйшы час рабіць гэтага не будзе. Долар расце, рублёвыя ўклады скарачаюцца, а банкі скіравалі сродкі ў фонд абавязковых рэзерваў, ды прыпынілі ці абмежавалі выдачу крэдытаў. Паводле даследніцкіх цэнтраў Берек і Сацыё, каля паловы апытаных беларусаў заявілі пра зніжэнне сваіх прыбыткаў. Работаю в тату-салоне, сфера обслуживания, здесь стало меньше. Из-за коронавируса выходные сказали, чтобы это за свой счет брали. У нас не только доходы упали, у нас вся жизнь упала, девушки. А в чем это выразилось? В том выразилось, что мы безработные сейчас. Если мы работали в Москве, то сейчас мы сидим дома. Работу найти здесь не так уж легко. У выпадку ж, калі мы не атрымаем замежных крэдытаў, ратаваць айчынную эканоміку будзе няпроста. Паводле эканаміста Сергея Чалага, ўжо праз 3 месяцы пасля выбараў можам вычарпаць увесь сёлетні бюджэт, калі ўрад не пойдзе на кардынальныя змены, прынамсі ў пытаннях стратных прадпрыемстваў. Юлія Лабанова, Белсат. Пагаршэнне становішча правоў чалавека – галоўная адметнасць яшчэ з самага пачатку прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Гэткую выснову робяць аналітыкі з аб'яднання праваабаронцы за свабодныя выбары. Затрыманыя, зняволеныя і арыштаваныя больш за 100 актывістаў, праваабаронцаў і журналістаў. Падрабязней пра гэта Галіна Абакунчык. 120 затрыманых, 50 зняволеных і 20 аштрафаваных. Так распачынаецца прэзідэнцкая выбарчая кампанія ва ўмовах каронавірусу і новага наступу на грамадзянскія правы. Александр Андреев, адміністратор інтэрнэт-рэсурсу «Орша для жизни». Адзін з першых, хто выйшаў на волю праз 10 сутак адміністрацыйнага арышту. Затрыманы і таемна асуджаны, ён быў за ўдзел у несанкцыянаванай вулічнай акцыі. Гэта Каршанскі суд назваў сустрэчу з блогером Сергеем Тихановским, якая адбылася яшчэ 18 красавіка. Как по мне, это несправедливо. То есть я высказал свое мнение, так скажем, дал интервью. Там, где высказал свое мнение. Просто там было больше людей, сказали, что это митинг какой-то. То есть это несправедливо, как я посчитаю. То есть каждый человек должен высказываться, говорить свое мнение. Разом с Александром Андреевым сотнями быў пакараны і аршанскі актывіст Ілля Тиханов, а праваабаронца Алена Мершніченко атрымала штраф памерам 675 рублёў. Получается, что рассказать о своих проблемах, которое не зависит от тебя, это большое преступление. За сустрэчу з блогером Сергеем Тихановским у розных гарадах Беларусі затрымалі больш за 120 чалавек. Арыштавалі каля 50, 2 десяткі атрымалі буйныя штрафы. Сярод іх не толькі грамадскія актывісты, а таксама праваабаронцы і журналісты. Аршанскіх актывістаў вызвалілі раней за прызначаны час. Зразумела, што чакалі, што людзі будуць сустракаць, каб не было вялікага скаплення каля міліцыі, відавочна такім чынам паступілі. Узмацненне ціску на грамадзянскую супольнасць асаблівасць пачатку цяперашняй прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Таксама праваабаронцы крытыкуюць правядзенне выбараў падчас пандэміі, фактычна без дадатковых захадаў бяспекі. Канешне, улады маглі б прадпрымаць захады па пераносу выбарчай кампаніі. Паводле Канстытуцыі гэта магчыма прывядзенне надзвычайнага становішча. Блогер Сергей Тихановскі, які намагаўся вылучыць сваю кандыдатуру на прэзідэнцкую выбарчую кампанію, адбывае 15 сотняў адміністрацыйнага зняволення. Сёння таксама стала вядома, што гэты тэрмін павялічаны ўдвая. Галіна Абакунчык, Белсат. У судзе цэнтральнага раёну сталіцы пачалі разгляд справы Піліпа Шаўрова. Маладафронтавец прызнаў віну толькі часткова. Мае калегі з залу суда працягнуць.
Полтора десятка чалавек у судовай зале, напружаная абстаноўка, металашукальнікі ды перапіс прысутных. У суде цэнтральнага раёну Мінску суддзя Ігор Касцян разглядае крымінальную справу Піліпа Шаўрова. Цалкам цікавы працэс. Ну, па-першае, ён выглядае нібыта так сур'ёзна, але ніхто нікога не слухае. Суддзя ў мабілі сидзіць, пакуль там чытае гэтая прокурорка. Нікаму нічога не цікава, усе все ведаюць. Актывіста Маладога фронту вінавацяць у хуліганстве за тое, што ў студзені ён пафарбаваў у чырвоны колер рукі помніку Пушкіна ў Менску, ды намаляваў бел-чырвона-белы сцяг на памятным знаку загінулым супрацоўнікам МУЗ, ды напісаў 1937 на плоце ў Бараўлянах. Я пахадзіўся з тым, што я рабіў канкрэтна вось гэты дзень па нанесенні фарбы на помнікі. А з кваліфікацыі, што ввогуле гэта хуліганства, ну, я не пагаджаўся. Ну, асабіста я лічу, што гэта адміністрацыйнае правапарушэнне. Ну, але дзяржава лічыць іначай. Шаўрова затрымалі 19 студзеня пасля таго, як ён сам прыйшоў у міліцыю з прызнаннем. 7 траўня яго вызвалілі да суда. Актывіст кампенсаваў страту ад сваіх дзеянняў, якую ацэнілі амаль на 230 рублёў. У красавіку шэраг праваабарончых арганізацый у Беларусі прызналі Піліпа Шаўрова палітвязнем, а ягоны пераслед палітычна матываваным. Абсурдность, как и в деле Комара и Емельянова, в том, что ущерб причинен минимальный, ущерб компенсирован, и по идее, в принципе, надо было бы его просто отпустить с предупреждением, что ну зачем так делать, он же оплатил все. Судовый разбор справы Піліпа Шаўрова працягнецца заўтра о 10 гадзіне. Ірэн Дарафійчук, Усевалад Шлыкаў, Белсат. 110 гадоў таму пайшла з жыцця літаратарка Эліза Ажэшка. Радзінка горадні дапамагала паўстанцам Каліноўскага і славіла ў сваіх творах беларускую зямлю далёка за яе межамі. Пра грамадскую дзейнасць і літаратурную спадчыну распавядзе Мікола Дзямідаў. Пісьменніца, грамадская дзеячка, педагог, мецэнатка і гербарыстка. Такой запомніла гісторыя літаратарку Элізу Ажэшку. Пані Эліза нарадзілася на Гарадзеншчыне ў сям'і памешчыка Паўлоўскага, ды выхоўвалася ў патрыятычным духу. 20-гадовай дзяўчынка пасля таго, як яна ажанілася разам з Петром Ажэшкам, яна ў маёнтку, родовым маёнтку Петра Ажэшка стварыла базу для паўстанцаў атрада Траўхата. За гэта муж Элізы быў пакараны высылкай. Ягоны маёнтак сканфіскавалі, а Эліза вярнулася ў бацькоўскі дом. Праз некаторы час яна прадала свой родавы маёнтак Мількаўшчына. У 1870 годзе перабралася ў горадню, дзе ўсур'ёз занялася літаратурнай дзейнасцю. Свае творы Эліза пісала па-польску. Яна пісала пра гэты край, пра гэту культуру, і яна сябравала з беларускімі пісьменнікамі. То есть яна са свае вышыні ўжо польскай, ну, увогуле сусветнай, яна памагала ім, памагала Багушевічу. Яна высока цаніла нашу культуру, яна цаніла наша слова. У горадні і нараджаюцца самыя знакамітыя яе творы: Марта, з розных сфер, Нізіны, Дзюрдзі, Хам. Сапраўдныя скарбы для даследчыкаў гісторыі беларускага сялянства. І яна прасаўляла гэтую зямлю такім чынам. І разам з тым яна ж апісвала яе і гісторыю, і больш таго нават ботаніку, край гэты нёман, гэтыя усе вот зёлкі, это ўсё людзей, вобразы людзей, это ўсе вобразы былі ўсё-таки беларускія людзі, пра якіх яна пісала. Іх характар апісвала яна. Пасля страшнага пажару 1885 года ў горадні Эліза Ажэшка стварыла дабрачынны фонд насуперак уладам, чым дапамагла сотням гарадзенскіх пагарэльцаў. Стварыла сельскагаспадарчае таварыства, тэатральна-музычнае таварыства «Муза» і апекавалася таленавітую моладдзю. Ну і шмат выхадцаў з-пад крыла апекі Элізы Ажэшкі ўнеслі вялікі ўклад у далейшае грамадска-палітычнае жыццё не толькі нашых зямель. Памерла пані Эліза 18 траўня 1910 года. Яе пахаванне ператварылася ў сапраўдную грамадскую маніфестацыю. Развітацца з ёй гарадзенцы прыходзілі сотнямі. У горадні імя Элізы Ажэшкі носіць вуліца. Функцыянуе дом-музей, але помніка і ля яе надмагілля на дні нараджэння і смерці заўсёды з'яўляюцца кветкі. Мікола Дзямідаў, Белсат.